хапае сродкаў, бо беларусы знайшлі схему, як свае грошы з-пад носа ў Лукашэнкі ўвясці. Почему люди плохо работают? Лукашэнка праўду матку рэжа, у эканоміцы ўсё кепска. Ува ўсіх галінах мінус. И это ж к прошлому году, который там тоже был провальный. А прошлый год еще к прошлому, и пошло под откос. Ёсць месцы, дзе асабліва кепска. Откровенно скажем, что Витебщина — это худшая ситуация в Беларуси. Мне пришлось заменить губернатора. Оказалось, что витебские чиновники во главе с уже бывшим губернатором выдумали 1 миллион зерна в прошлом году. Былы губернатар галава Аляксандр Суботін, дарэчы, доктар біялагічных навук, прафесар, шмат чаго іншага прыдумаў. Ды здолеў выцягнуць з Лукашэнкі, не паверыце, мільярды. Витебская область получила государственной поддержки всех форм поддержки на 15 миллиардов рублей. Вернули 1%. За такое Суботіну на развітанне ўзнагароду далі, бо ён Віцебшчыне немалую спадчыну пакінуў. Привлечено большое количество инвестиций. На этот на следующий год еще больше объем ожидается. Лукашэнка, аднак, Суботіна не пасадзіў, а даў яму пасаду міністра ў тэхнічным рэгуляванні Еўразійскай эканамічнай камісіі. Верыць, што прафесар, які здолеў дыктатара развесці на грошы, і з саюзнікаў багата выцягнуць здолее.